Давайте повитаем Леонида и Полину. И я задам кожному з вас питання. Питання буде одноликове, але ми почуємо адказ Поліни, після адказ Леоніда. І перше питання про самий світлий успомін з часу зняволення. Що було самим світлим, не глядячи на те, що ви були у турме, нечто світле, що ви можете пригадати? Самыя светлыя ўспаміны гэта было сустрэць у гэтым жудасным зняволенні такіх сама людзей, як я, палізняволеных. Нават калі на некалькі секунд я іх бачыла, мы дзесьці перасекаліся альбо ў Сталыпіне, альбо на Валадарцы, мы просто паспявалі назваць аднаму імёны, што, як. І гэта вось, гэта быў такое святло ў душы, што ты не адзін.